Хвала Христу. Паслухаем сённяшні ўрывак Евангелия з чытанняў нашых нядзельных. Езус сказаў сваім вучням: «Агонь прыйшоў я кінуць на зямлю, і як жа хачу, каб ён ужо разгарэўся. Хростам павінен я ахрысціцца, і як жа пакутую, пакуль гэта не споўніцца. Думаеце, што я прыйшоў даць зямлі супакой? Не, кажу вам, хутчэй раздзяленне. Бо з гэтага часу 5 ў адным доме будуць падзеленыя, 3 супраць 2 і 2 супраць 3. Бацька будзе супраць сына і сын супраць бацькі, маці супраць дачкі і дачка супраць маці, свякроў супраць нявесткі сваёй і нявестка супраць свякрові». Вось такі трывожны, неспакойны тэкст маем сёння ў Евангеліі. І чым ён цікавы? Христос кажа: «Я прыйшоў кінуць агонь на зямлю, як жа прагну, каб ён разгарэўся». І я некалі чуў такі каментар, чым ёсць гэта агонь. І некалі чуў, што гэта агонь любві. Цікава, да? Прыгожая інтэрпрэтацыя, прыгожы каментар, но, паходу, зусім не ў тэму. Да, чаму? Таму што у кантэкст трэба браць. Тады глядзім далей, як Христос гаворыць, яўна тут не ідзе гаворка пра агонь любві, калі можна так сказаць. Всё-такі гэта агонь, тут ідзе размова пра нейкія нават канфлікты, пра нейкі нелад, таму што людзі ў сем'ях нават будуць дзяліцца. І вось цікава, што, канешне ж, мы гаворым, што Бог нясе супакой і мір. І гэта праўда. Але каб зразумець нам сённяшні тэкст, трэба выразна зразумець, што супакой гэтага свету, ён не ёсць супакоем Божым. Это розныя тэмы. Таму Христос у іншым моманце Евангелія скажа: «Супакой мой даю вам, але не так, як дае гэты свет». Не магу сказаць, і не бяруся нават казаць, чым з'яўляецца супакой Божы. Не хачу, нават мэты такой не стаўлю у дадзеным выпадку. Проста нам трэба зразумець, што это не той супакой, які прыносіць гэты свет. Гэта значыць, што нягледзячы на тое, што Гасподзь прызывае нас быць міратворцамі, і нават это адно з блажэнстваў, блажэнныя міратворцы, шчаслівыя міратворцы, кажа нам Евангелие ад Матфея. Нягледзячы на гэта, мы не можам быць тымі, которые любым коштам дбаюць пра мір. Любым коштам дбаюць, абы ціха было, абы не было канфлікту. Вось такога роду супакой, гэта скарэй ён мірскі. Каб дагаварыцца з усімі, каб, барані Бог, нейкага мацнейшага слова не сказаць, каб, барані Бог, ніхто не пакрыўдзіўся, каб, барані Бог, заўсёды трэба дамаўляцца з людзьмі, заўсёды трэба гасіць вось гэтыя вострыя тэмы. Але гэта супакой гэтага свету. Так ён выглядае. Паглядзіце, што паслуга Хрыста, яна на самой справе была даволі канфліктная. Паглядзіце, што ён часам востры быў, прычым нават у адносінах да тых апосталаў, которых любіў, да сваіх жа. У пэўным моменце Христос скажа: «Колькі я вас цярпець буду». І ўвогуле незразумела, да каго былі адрасаваныя гэтыя словы. Да ўсіх ці да апосталаў, але ён характарны быў. І вось калі я пра ўсё гэта разважаю, хачу падзяліцца такім сваім вопытам апошняга часу, трошку ўжо там не ведаю, можа паўгода, год, можа яшчэ болей, калі я убачыў вартасць канфліктаў, як не дзіўна. Канешне, па майму характару мне заўсёды хочацца канфлікты гасіць. Заўсёды хочацца, каб усё абы мірна скончылася. Але я стаў бачыць такія гісторыі, дзе Божыя людзі, па свайму характару, яны не маглі гасіць канфлікты, таму што у іх такі характар, яны успыльчывыя часам. І я стаў бачыць у гэтым плюсы. Таму што я б не ўспыліў бы, я б усё загасіў бы, каб гладка, мірна, спакойна, каб усе былі задаволеныя. Але я стаў бачыць, што
человек застаўся сабой, вот что важно. Застаўся сабой. Ён не здрадзіў самому сабе. І ў выніку з'явіўся канфлікт. Я стаў бачыць плёны такіх канфліктаў. І нават стаў радавацца, што, канешне ж, не трэба канфліктаваць спецыяльна, але я стаў радавацца праз тое, што вот нехта не змог пагасіць свой агонь, такі ўнутраны, характар свой, да, і былі ў гэтым плёны. Больш за тое, я стаў бачыць такія гісторыі, калі некаторыя людзі нешта мне казалі, Божыя людзі, а я абсалютна з імі не быў згодны. Таму што я не даганяўся, мяне перавышала, я духоўна не мог гэтага зразумець, мяне это страшна нарвала. Некаторыя тэмы я проста і блізка не мог чуць, не мог разважаць, таму што я да іх духоўна быў не гатовы. І ведаеце, што скажу? Слава Богу, што гэтыя людзі ўсё-такі казалі. Проста справа ў тым, што мы так прывыкаем жыць у нейкім нашым балоце, што нам не хочацца, каб нехта тут баламуціў ваду. Вот ты ўжо жывеш так вот, як ёсць, так і ёсць. Да? І табе не хочацца, каб тут нешта мянялася. Ты прывык да гэтага балота, больш-менш неяк тут нармальна. У некаторых бывае яшчэ горай. І мы балюча ўспрымаем, калі нехта нас прабуе з гэтага стану выцягнуць. Мы гэтага не разумеем, чаму нас цягнуць. Это перавышае нашыя ўяўленні. І вось я перажыў некалькі такіх гісторый, которые мне цяжка было слухаць тое, што гавораць людзі, бо это не згаджалася з маімі поглядамі. Это не згаджалася з самім мною, да, вот я не ўспрымаў гэтага. Але па факту аказалася, што Бог сеяў. Гэта як зерне закінутае, яно не можа адразу ўзайсці. Яно не можа адразу даць плёны. Яно закінутае, ты не разумееш, ты бунтуешся. Але прайшоў час, і я стаў бачыць плёны. І я вот думаю, што слава Богу, што ўсё-такі нехта адважыўся быць сабой і не ішоў у імя супакою, абы толькі там отец Александр не перажываў. Слава Богу, што нехта не ішоў за гэтым. І гэта дало плёны. І я думаю, менавіта пра такое тут ідзе гаворка. Христос кажа, што нават у сем'ях будуць раздзяленні. Я думаю, што калі хрысціянін правакуе канфлікты ў сем'ях, это, канешне, нездаровае. Калі ён на сілу хоча некага змяніць, памяняць сваё акружэнне, пачынаюць там мазгі кампасціраваць людзям, которые вакол яго, бо яны няверуючыя, бо яны не так моляцца, тут я думаю, што не. Тут якраз такі это хворыя, і тут сапраўды трэба вучыцца быць міратворцам. Але калі ты, як веруючы, застаешся прынцыпіяльным самім сабе, проста іншыя гэтага не разумеюць. І з гэтага вынікаюць канфлікты. Не таму, што ты правакуеш іх, ці некаму нешта даказваеш на сілу, пераконваеш, ламаеш людзей. Не, проста ты не здраджваеш самому сабе. Ты верны самому сабе. І вось па прычыне такой вернасці евангельскай і хрыстовай канфлікты могуць узнікаць. І гэта здаровае. І дзякуй Богу, што такія сітуацыі адбываюцца, таму што ў такіх канфліктах можа быць пасеў нечага Божага, як здаралася ў маім выпадку. Таму далёка не заўсёды, як аказваецца, трэба гасіць крытычныя сітуацыі. Далёка не заўсёды. Намнога важней застацца верным самому сабе і таму духу Евангелия, который открываешь. Похваленный Иисус Христос.